Я вам нагадаю, што мне прыйшлі ось такія цудоўныя тубусы, з якіх я хочу зрабіць цудоўныя ліхтары. Ось, але для того, каб гэта зрабіць, трэба купіць всякія гэтыя там драты з гэтымі з вілкамі, з розеткамі, патроны пад лампачкі, гэтыя каляровыя лампачкі і гэтак далей. А на гэта, на жаль, у мяне вольных грашэй ужо не засталося. Так склалася жыццё. Таму ось вот для вас ёсць QR-код. Калі не працуе QR-код, ці няма магчымасці адсканаваць QR-код, унізе пад відэа ёсць пасыланне. Ось, ну, враховуючы, што эфір ужо заканчваецца, то за донат от 500 гривень вы наўрад ці ўжо зможаце пабачыць, як рвецца майка на мне. Але в любым выпадку гэта будзе не проста збор, а будзе збор розыгрыш. Таму гэтыя ж самыя вось цудоўныя свяцільнікі або вось такія вось цудоўныя тубусы будуць разыграныя вось падчас вось гэтага збору. Сабраць там патрэбна літаральна там 2-3 тысячи, думаю, на гэта будзе там забагата. Таму маленькіх донатаў, як і маленькіх пісюноў не бывае. Ось, таму ось QR-код, не працуе QR-код, унізе пад відэа ёсць пасыланне на банку, калі раптам у вас няма манабанку або вы знаходзіцеся за мяжой, вы можете скарыстацца платежной системой PayPal, пасыланне на электронную пошту, привязанную до моего гаманца PayPal, вы знойдзеце таксама ўнізе пад гэтым відэа. І калі у вас ужо нічога з гэтага няма, але вы прям хочаце сваі там, не ведаю, колькі там гривень, даляраў, фунтаў, стерлінгаў, там, чого там яшчэ, злотых, пенёнзаў, все ж таки неяк перадаць пад гэтую цудоўную справу вырабніцтва вось гэтых ліхтароў пад зборы, тады напішыце мне вось сюды ў Telegram, ось, і там мы ўжо разбярэмся, як вашы грошы давесці да, скажем так, да прызначання.